слов. Ты был так благ и верен, Бог. Вдохнул жизнь свою, мой самый первый вздох. Ты был так благ и верен, Бог. О, непостижимо, бесконечно, Бог, любовь Твоя. 99 оставляешь, чтоб найти меня. Был недостоин, не заслужил я, но отдал Ты мне себя. О, непостижимо, бесконечно, Бог, любовь Твоя. Твоим был врагом, но Ты доказал любовь. Ты был так благ и верен, Бог. Я был ни с чем, но Ты заплатил мой долг. Ты был так благ и верен, Бог. О, непостижимо, бесконечно, Бог, любовь Твоя. 99 оставляешь, чтоб найти меня. Был недостоин, не заслужил я, но отдал Ты мне себя. О, непостижимо, бесконечно, Бог, любовь Твоя. Ты тьму освещаешь, горы раздвигаешь, чтоб меня найти. В огне лжи каешь, стены ломаешь, чтоб меня найти. Ты тьму освещаешь, горы раздвигаешь, чтоб меня найти. В огне лжи каешь, стены ломаешь, чтоб меня найти. Ты тьму освещаешь, горы раздвигаешь, чтоб меня найти. В огне лжи каешь, стены ломаешь, чтоб меня найти. Ты тьму освещаешь, горы раздвигаешь, чтоб меня найти. В огне лжи каешь, стены ломаешь, чтоб меня найти. О, непостижимо, бесконечно, Бог, любовь Твоя. 99 оставляешь, чтоб найти меня. Был недостоин, не заслужил я, но отдал Ты мне себя. О, непостижимо, бесконечно, Бог, любовь Твоя. О, непостижимо, бесконечно, Бог, любовь Твоя. Господь наш, мы благодарим Тебя, что Ты наш Спаситель, Господи, за то, что Твоя любовь действительно непостижима, она не имеет границ.
И мы имеем эту привилегию быть Твоими детьми. Слава Тебе за это, Господь. Нашел меня, и избавлен я Тобой, Спаситель мой. Побежден мой страх и повержен враг, теперь я навеки Твой. Я не буду ведь я дитя царя. Я не буду рабом греха, ведь я дитя царя. До рождения Ты избрал меня, с любовью мне имя дал. Я родился вновь через Твою кровь, Твоим я навеки стал. Я не буду ведь я дитя царя. Я не буду рабом греха, ведь я дитя царя. В Твоем спасении душа ликует, песню избавления мы навек свободны. Цепи, давайте праздновать победу, ведь мы Божьи дети. Дитя царя, я не буду
Ведь я дитя царя, я не буду рабом греха, ведь я дитя царя. Спасибо, друзья, за то, что могли вместе поклоняться. Садитесь, пожалуйста. Сейчас хочу представить нашего гостя, друга церкви нашего, земляка своего, Данилу Пінкевича. Давайте поприветствуем. Да, прывітанне ўсім, рад вас бачыць. Ну, не ведаю, наколькі Дзіміны слова адпавядаюць вашым адчуванням, но я таксама адчуваю сябе сябрам вашай царквы, таму рад, калі гэта хоць трошечку ўзаемна. Прывітанне вам з царквы Свет Ісціны. Ведаеце такую царкву, чулі калі-небудзь? Вось, мы рады, што вы таксама ёсць і ў горадзе Менску, і вось у адным духу з намі гэта вялікая радасць. Але не гледзячы на тое, што настрой ему зараз максимально душевный, до вас открыты, я принес вам дурные вести. Недавно доведаўся, и зараз з усімі гэтым дзелюсь, про то, что у 2022 годзе у Сінгапуры дэкрыміналізавалі гомосексуальныя адносіны. Ведаеце, што гэта значыць? Гэта значыць, што зараз тэарэтычна гей-пары маглі судзіць у Сінгапуры. Гэта там цікавая гісторыя, яны не практыкавалі гэта, но яны былі часткай брытанскае заканадаўства да сябе перанялі, таму такая магчымасць была. А з 22 года ўжо і нельга. І ведаеце, потым я пачытаў, аказваецца, некаторыя сінгапурскія цэрквы вельмі расстроіліся, што гэта за такое безладдзе ў краіне, ужо геяў і ў турму пасадзіць нельга. І это мяне справакавала, і я пачаў думаць, а ўвогуле, наколькі гэта класная практыка, калі мы розныя грэхі крыміналізуем. Вось, хочаш зрабіць грэх, калі ласка ў турму. Грэшыш у турму. Як вам падаецца такая практыка? Наколькі яна павінна быць дзейсна эфектыўная? Лепш, калі грэх крыміналізуецца, ці розніцы асаблівай няма? Давайте так. Падумаем, якія грэхі варта было б крыміналізаваць. Вот, сагрэшыў у турму. Давай. Варавство, да, ты малайчынка, ужо ў прынцыпе ў гэтым напрамку падумалі, і сапраўды, калі ты крадзеш, ты парушаеш запавет, і калі цябе там злавілі, даказалі віну, ты попадаеш у турму. Казалі пра забойства там, да? Таксама гэты запавет парушальнікоў крыміналізаваны. Забіваць людзей лічыцца нельга. А давайте што-небудзь такое новае, што яшчэ не крыміналізавана з запаветаў, а варта было б. Здрада, усімейная. Окей. Цікавая ідэя. Што-небудзь, можа быць, яшчэ? У мяне ёсць ідэя, а што, калі б мы крыміналізавалі разводы? Ведаеце, неяк пайшла пагалоска пра то, што, напэўна, нейкі збор пры разводах павышаецца, і многія людзі недовольны, таму што дарагавата становіцца развод. А вось уяўляеце, што разводзішся, і на 2 ці на 3 гады едзеш у турму. Як вам падаецца, добрая ідэя? Нет. Ёсць розныя меркаванні? Як вам падаецца, ці знізіла б гэта ўзровень разводу ў Беларусі? Ну, знізіла б. Я думаю, што прям... Што ці? Ну, напэўна. Но ўзровень разводаў таксама знізіла. А ці звяло б яго до нуля? Окей. А хто б тады развадзіўся б? Калі ты ведаеш, я разважусь, і на 2-3 гады еду ў турму. Прычым у нашым кантэксце у беларускую турму падобна, да? Такая сабе перспектыва, дык хто бы у такой сітуацыі разводзіўся б? Вось, я таксама подумаў, ну, першая такая катэгорыя, это, ведаеце, людзі імпульсіўныя. Психанул і сделал. Ну, есть такія людзі. Вось, психанул, развёлся, потом, оп, 2 гады ў турме. Ну, шкада, што я такі імпульсіўны, ну, как-то я з гэтым жыву. Но была б, напэўна, другая катэгорыя людзі сапраўды. Людзі, якія рацыянальна прыкінулі б, што так, як я жыву, напэўна, лепш на 2 гады ў турму, а пасля гэтага нармальнае свабоднае жыццё. Таму што жыццё, якое мы зараз, гэта горш, чым не класная беларуская турма. І ведаеце, насамрэч гэта выклікала мне такую, ну, ускалыхнула мае эмоцыі. Як так атрымліваецца, што такое класнае вынаходніцтва Божае, як шлюб,
адносіны мужа і жонкі класны вобраз, патэнцыйна вялікае дабраславенне ў нашым рэальным свеце ператвараецца ў нешта такое, што некаторыя людзі выбралі б турму як за дабро ў параўнанні з тым, што яны перажаюць у сваіх сем'ях. І насамрэч, мне здаецца, што гэта вялікая праблема, і гэта вялікая неадпаведнасць таму, што Бог задумаў, і таму, што павінна быць. І мне здаецца, што гэта стварае такое сур'ёзнае напружанне, з якім вельмі класна было б разабрацца. І хочацца паразважаць сёння разам з вамі на тэму, які ж ён біблійны ключ да гармоніі ў шлюбе. О, щелкаецца, класна. І адразу скажу, што спадзяюся, што гэта будзе тут нейкае каштоўнае пасланне для людзей, які ўжо ў шлюбе, але, напэўна, ёсць людзі, якія яшчэ на дарозе да гэтага. Думаю, што вы атрымаеце двайную карысць. Таму што людзям, які ў шлюбе, там будзе пасланне для мужчын, і яго, напэўна, змогуць узяць мужы. І будзе пасланне для жонак, і яго змогуць взяць жонкі. А калі вы яшчэ не ў шлюбе, то вы можете взяць два таких важных пласта інфармацыі. З аднаго боку, станавіцца тым мужам і жонкай, якім варта, а з іншага боку, каго шукаць. Калі вы хлапец, дзяўчыну з якімі якасцямі шукаць, калі вы дзяўчына, на якія якасці ў сваім патэнцыйным мужу звяртаць увагу. Такім чынам, давайте прачытаем вельмі такі класічны тэкст, прысвечаны сямейным адносінам. Тэкст з 5 главы паслання да эфесцаў, і паспрабуем разабрацца, чаму Бог хоча навучыць нас, якія фундаментальныя прынцыпы здаровых адносінаў у шлюбе ён закладае. Такім чынам, чытаем Ефесцу 5 раздзел з 21 по 33 вершы. «Падпарадкоўвайцеся адзін аднаму на знак пашаны да Бога. Жанчыны, падпарадкоўвайцеся мужам сваім як Господу. Бо муж ёсць галава жонкі, як і Христос галава царквы. І ён жа збаўца цела. Але як царква падпарадкоўваецца Христу, гэтак і жонкі сваім мужам ва ўсім. Мужы, любіце жонак сваіх, як і Христос полюбіў царкву і аддаў сябе за яе. У ахвяру, каб асвяціць яе, ачысціўшы абмыццём водным праслова, каб узяць царкву сабе ў невесты, як слаўную, без плямы ці заганы, ці чаго падобнага. Але каб яна была святая і беззаганная, гэтак павінны мужы любіць сваіх жонак, як целы свае. Хто любіць жонку сваю, той самога сябе любіць». Перамяніўся ў слайда, і гэта вельмі добра. «Бо ніхто ніколі не меў нянавісці да цела свайго, але сілкуе і грэе яго, як і Господ царкву. Бо мы члены цела ягонага, ад цела яго і ад костак яго. Дзеля гэтага пакіне чалавек бацьку свайго і маці і прылепіцца да жонкі сваёй, і будуць двое адным целам. Таямніца гэта вялікая, я кажу, што она тычыцца Христа і царквы. Зрэшты, і вы, кожны па сабе, няхай любіць сваю жонку сваю, як саму сябе, а жонка няхай шануе мужа». Тэкст трошку блытаны. Па праўдзе, калі я чытаю, што піша апостол Павел, іншыя апостолы, мне здаецца часам, што яны не надта заганяліся над чытабельнасцю тэкста. Вось вельмі складаныя канструкцыі, нейкія не зусім зразумелыя метафоры. Потым, калі ты разберешся з тэкстам, вроде прыходзіць яснасць. Но ў працэсе можа быць цяжкавата. Адразу хочу растлумачыць, пра што мне здаецца гэты тэкст. Можам абмеркаваць згодны вы ці не. Здаецца, у гэтым тэксце апостол Павел кажа, што мужы павінны сваіх жонак што рабіць? Любіць. Окей, походу ёсць згода. А што павінны рабіць свае жонкі мужоў? Нет, да, паважаць, па-беларуску выказваць пашану, шанаваць. У некаторых рускіх перакладах нават выкарыстоўваецца слова «баяцца». З гэтым мы таксама будзем разбірацца. Такім чынам, даручэнне мужам любіць і даручэнне жонкам шанаваць. І калі я над гэтым тэкстам разважаў, то у мяне узнікла такое пытанне, а чаму менавіта такія даручэнні? І як мужчыну 21 стагоддзя мяне, скажем прямо, больш здзівіла даручэнне жанчыне. Ну, то, што мужчына павінен любіць сваю жонку, гэта, здаецца, такой, агульны тэзіс. З гэтым мы пагаджаемся, гэта нармальная адказнасць. А вось чаму жанчына павінна ці то шанаваць, ці то падпарадкоўвацца, ці то нават баяцца, яно неяк дзіўнавата. Няўжо апостол Павел і, в прынцыпе, Новы Завет лічыць, што жанчыны чымсьці горшыя за мужчыну? Няўжо яны валодаюць нейкай меншай вартасцю,
ці можа быць у іх менш развітыя нейкія скілы, раз яны, раз жонка павінна, звычайна ж падпарадковаецца той, хто слабейшы, таму хто мацнейшы, глупейшы падпарадковаецца разумнейшаму, прынамсі ў ідэале так павінна быць. Няўжо жанчына чымсьці больш заганная, чым мужчына? Такое пытанне мучыла мяне нейкі час. І ведаеце, што? Зробім маленькі перапынак і такі эксперымент зробім. Вам трэба выбраць кожнаму з вас адзін ключ. Вось з гэтых ключоў. Які ключ вы выбереце? Не, пра сябе. Потым, можа быць, агучым, но пра сябе. Выбралі адзін ключ. Кожны. Больш-менш зразумелі, чаму вы зрабілі такі выбар? Нейкая там аргументацыя у вас ёсць? Окей, выбралі адзін. Так, ладно. Допустим, у вас ёсць магчымасць дапрацаваць. Вось той ключ, все. 3 ключа астатніх забылі, адзін ключ вы ўзялі. Все по аднаму, без читерства. Гэты ключ вы можете дапрацаваць. У вас ёсць напільнік, не ведаю, там какая-нибудь проволока, зварачны апарат, папера, клей, скотч, что-нибудь может быть яшчэ. Як бы вы дапрацавалі свой ключ? Да, можно услых. Ужо, да? Брелок. Окей, гэта класна. Но вот прям с самим ключом, это, ведаешь, такая типа дапрацоўка, тюнинг ключа. А вот прям сам ключ что-нибудь менял бы ты у ім? Можешь допилить штосьці, наоборот приклеить. Нет. Таблетку к ключу. Типа, чтобы открывала домофон. Окей, классно. Длиннее зрабіў бы ключ. Классно. Может быть, стоимость подкратил бы, каб там троху засталося нарастить на тым ключе. Насамрэч, я вам задаў 2 абсолютно безглуздых пытання. І дзякуй, што падыгралі мне. Вось, таму што ведаеце, калі ты выбіраеш ключ, што табе трэба ведаць? Насамрэч, важна толькі адно. Пытанне, калі задаеш выберы ключ, і калі ты не ведаеш, да якога замка ты выбіраеш ключ, гэта пытанне, у ім няма сэнсу. Таму што калі табе трэба адкрыць, я не ведаю, стары замочак, які мы бачым з вашага лева, да? Не важна, што ты выбраў самы класны, сучасны, дарагі ключ ад сучаснага замка, ён табе не дапаможа. Табе патрэбен ключ ад таго замка, які ты збіраешся адкрыць. І вось гэтая думка, па праўдзе, дапамагла мне зразумець, а чаму ж апостол Павал, здаецца ён, дае нам менавіта такія даручэнні. Ён дае даручэнне мужчыне любіць жонку не таму, што вось такія мужыкі, яны, ведаеце, вядома тым, што яны вельмі любвеабільныя. Вось мужику толькі дай да каго любоў праявіць. Не з-за гэтага такое даручэнне. І жанчынам заклік ад Бога шанаваць мужоў сваіх не таму, што вось такія яны прям пашана з усіх напрамкаў брыжа. І не таму, што жанчыне вельмі арганічна, натуральна падпарадкоўвацца. Не. Таму што гэта тыя ключыкі, якія адкрываюць нешта ў сэрцы нашага мужа ці нашай жонкі. І насамрэч гэта тлумачыць, чаму Павел кажа такую дзіўную штуку: гэтак павінны мужы любіць сваіх жонак як целы свае. Хто любіць жонку сваю, самога сябе любіць. Тэкст, як мінімум, не выглядае самым відавочным і адназначным. Я 9 год у шлюбе і магу аўтарытэтна сказаць, што часам любіць сваю жонку гэта не тое, што любіць самога сябе. Здаецца, што часам любіць сваю жонку гэта акурат такі, забіць на сябе. Забыцца пра свае патрэбы, забыцца пра тым, што з'яўляецца любоўю да сябе, і зрабіць тое, што хоча яна, таму што часам, здаецца, бываюць розныя, не ведаю, патрэбы, розныя інтарэсы. І толькі калі мы пачынаем разумець, што, аказваецца, гэта наша заданне, гэта ключык, які мы адкрываем замок сэрца нашага мужа ці жонкі. І калі мы адкрываем гэтае сэрца, мы атрымліваем мноства добраславення, то становіцца зразумела, што праявіць любоў да сваёй жонкі гэта значыць адкрыць падабраць ключ да яе сэрца, адкрыць яго і атрымаць мноства добраславенняў. Такім чынам, мужчыны, калі мы любім сваіх жонак, мы такім чынам праяўляем любоў для сябе. І калі жанчыны, вы шануеце сваіх мужоў, вы таксама праяўляеце любоў для сябе, таму што вы адчыняеце магчымасці для многіх добраславенняў. Дарэчы, многія ідэі, якімі буду дзеліцца, яны насамрэч не зусім мае, ці зусім не мае. Яны вось аўтарства гэтага цікавага чалавека Эмерсона Эгеріха, па-мойму, амерыканскі псіхолог, хрысціянін, які займаецца гэтым пытаннем. І мой заклік да вас, яна ёсць, яна прадаецца. На жаль, там ёсць
гэта кніга арыгінальна хрысціянская, но, по-моему, зараз доступна іншае выданне, зробленае свецкім выданнем Эксма, і яны там трошечку выхалашчваюць духовны аспект, і там типа хрысціянскага паслання трошку менш, але суть застаецца той жа. Вось там раскрываецца, як можна праяўляць любоў і пашану, як гэта працуе, як гэта можна практычна рэалізоўваць. Таму, калі ласка, запомніце «Любовь і уважэнне». Калі вы загугліце гэту кніжку, там є адразу, напэўна, ОС, іншыя кніжкі выдадуць. І давайте зараз будзем практычней разбірацца з тым, якія даручэнні ёсць мужчыне і жанчыне. З каго пачнем? З абавязкаў мужчыны ці жанчыны? У каго? Мужчин. Может быть, я б так зрабіў бы, но давайте пойдзем за тэксту, а апостол Павел чамусьці пачынае з жанчын. Так што сарян. І першае даручэнне жонкам. Чаго раіць Павел жонкам? Падпарадкоўвайцеся адзін аднаму на знак пашаны да Бога. Дарэчы, гэта даручэнне і мужчынам і жанчынам. Жанчыны, падпарадкоўвайцеся мужам сваім як Господу, бо муж ёсць галава жонкі, як і Христос галава царквы, ён жа збаўца цела, але як царква падпарадкоўваецца Христу, гэтак жонкі сваім мужам ва ўсім. Зрэшты, сканчваецца гэты тэкст, жонка няхай шануе свайго мужа. Простая парада, зразумелая, па-першае, што трэба рабіць? Не, вы не бойтесь, можете сказать вслух, да, проговорите. Шановать, ну, там, уважать, подчиняться, да, подпарадковываться правильно. Что для гэтага трэба рабіць? Ладно, пакуль вы думаете, агаворачку зраблю. Чулі калі-небудзь фразу «не бейте пасланніка»? Ведаеце, адкуль яна? Вельмі часта пасланнік, ну, типа, быў хтосьці, ягоны гаспадар звычайна, які даваў яму нейкае пасланне, і ён нёс гэтае пасланне адресатам, і вельмі часта гэтае пасланне, калі было дрэнным, была спакуса вымесціць свае негатыўныя эмоцыі на тым, хто гэтую вестку прынёс. Хаця насамрэч ён не надта вінаваты ў змесце гэтай весткі, просто, ну, ён просто даносіў. Я таму хацеў папрасіць вас адразу, калі ласка, не забівайце пасланніка. Я просто спрабую данесці тое пасланне, якое, наколькі я разумею, Господ уклаў гэты тэкст. Калі рыхтаваўся да гэтай проповеди, у меня была пару дыскусій, вось там одна жанчына некалькі разоў сказала фразу: «Вот ты хочешь сказать, а я разумею, ну, да я не хочу гэтага казаць». Вот не той, что я прям, не той, что у мяне няма жадання гэтага казаць, я прям актыўна не хацеў бы гэтага казаць, потому что гэтае пасланне для мяне дыскамфортна. Мне дыскамфортна ў 21 стагоддзі тлумачыць жанчынам, што ім трэба падпарадковацца мужчынам. Пікантнасці дадае сітуацыі той, што я сам мужчына. Вроде как я, ну, троху перадузяты павінен быць. Але гэта біблійнае пасланне. Вось, але перш чым звяртацца з вас просьбай не біць пасланнікаў, я правёў маленькі такі гістарычны рэсёрч, ці сапраўды да пасланнікаў, ну, ставіліся, ну, карацей, не вінавацілі ў пасланні. І аказваецца, што сапраўды практычна ва ўсім старажытным свеце, там старажытнай Месапатаміі, Егіпце, Грэцыі, Рыме, Еўропе сярэднявечча, сапраўды было правіла, што звычайна пасланніка не караюць. Да яго ставіцца, там яго ахоўваюць законам, да яго ставіцца з павагай. Але ведаеце, што таксама аб'ядноўвае ўсе гэтай краіны? Паўсюль было напісана, што але ў сітуацыі, калі пасланнік прынёс рэальна паганую навіну, то здаралася ўсякае. Таму пасланніка звычайна не б'юць. І давайте мы спынімся на гэтай частцы, вось без гэтага працягу, што здараецца ўсякае. Атрымліваецца, што Бог заклікае жанчын шанаваць. Дарэчы, трэба яшчэ зняць одно пытанне. Ведаеце, чаму ў некаторых тэкстах перакладаецца увогуле не шануйце, а бойцеся сваіх мужоў? Таму што ў старажытнай грэцкай мове выкарыстоўваецца слова, якое, думаю, што многія з нас чулі, слова фобас. Фобія, страх. І делікатнасць гэтага слова тым, што на сапраўды можа перакладацца двума вобразамі. Ці як страх, ці як павага. І як вам здаецца, як правільна выбіраць вось тут павагу ці страх? Павагу, страх і то, і то. А як мы можам вызначыць, што выбраць? Вот правильно. Мне здаецца, што вельмі часта ёсць вось такая спокуса. Напрыклад, адчыніце сінодальны пераклад. Там все понятно, жена должна бояться. Адкрыйце амерыканскі NIV, і там будзе напэўна honor, паважаць свайго мужа.
Так няўжо у нас вось гэта штука такая культурна вызначаецца? Ну, ведаеце, я чалавек усходняга свету. Мне здаецца, што жонка лепш, калі баіцца мужа. На то яна і жанчына. Вось, таму я перакладаю баіцца. Там, а я чалавек заходняга свету. Мне как-то, знаете, ну, не падабаецца, калі там людзі баяцца адны аднога, вось і жонка не павінна баяцца, павінна проста шанаваць. Ёсць у нас тут такой выбар, ці мы можам неяк гэта паспрабаваць вырашыць, ну так прям знайсці нейкія, ну, нейкае тлумачэнне такое, каб усе пагадзіліся. Я спадзяюся, што ёсць, таму што ёсць яшчэ адзін кантэкст, сітуацыя ў новым запавеце, дзе гэтыя два слова фобас і агапе выкарыстоўваецца побач. Гэта адбываецца ў пасланні Яна, 1 Яна 4:18. Там ён піша: страху, фобас, няма ў любові, але дасканала любоў агапе, прэч выганяе страх, бо ў страху ёсць мучэнне, а хто баіцца, гэта ўвогуле фабамае, той же самы дзеяслоў, якім адносна жанчыны выкарыстаны, той у любві недасканалы. Гэты тэкст, па-мойму, адзін з самых класных, прыгожых і незразумелых тэкстаў у новым запавеце. Але падобна тое, што з яго відавочна, што любоў і страх рэчы несумяшчальныя. І мне здаецца, што мы можам на падставе гэтага тэкста зрабіць выснову, што калі ў адным месцы Дух Святы праз Яна піша пра тое, што страх і любоў несумяшчальныя, то хутчэй за ўсё і ў іншым месцы, дзе словы гэтай стаяць побач, маецца на ўвазе не тое, што змянілася штосьці ў хрысціянскім разуменні, і страх і любоў сталі сумяшчальнымі, а тое, што напэўна маецца на ўвазе іншы сэнс гэтага дзеяслова і маецца на ўвазе шанаванне. Такім чынам, трэба растлумачыць, што жанчына павінна, здаецца, не баяцца свайго мужа, але рэальна паважаць і шанаваць яго. А ўвогуле, ці патрэбна гэта мужу? Як вы думаеце? Ну, мужыкі, яны ж такія, ну, брутальныя, грубыя, ім же на все плеваць. Там сентыменталізм гэта не пра іх. Што яму да таго, паважае яго нейкая там слабая жанчына ці не? Пачуццяў няма, плакаць мужык не плача. Вось, фізічна ён мацнейшы за жанчыну, правильно, як правіла, у сярэднім. Рознае бывае, ну, у сярэднім мацнейшы. Вось, так ці трэба яму тая пашана? О, бачыце, якое маладое мудрае пакаленнасці, таму што гэта яго жанчына вельмі, вельмі мудра. Падобна, што чамусьці вось як ключик да замочка, маленькі ключик можа адкрыць вялікі замок, потым адкрыць вялікія брамы, тут не ў маштабе справа. Тут, не ведаю, напэўна, пытанне ў тым, наколькі штосьці адпавядае тваёй сутнасці. І падобна, што павага жанчыны гэта рэальна вельмі моцны рэсурс, з вялікім патэнцыялам. І даволі незвычайны, па-мойму, тут аргумент. Давайте зараз пераскочым у стары запавет. Ведаеце пра кнігу Эстэр? Там, раскажам зараз тым, хто не ведае, там гэта гістарычная кніга, сітуацыя такая, дзяўчына-яўрэйка знаходіцца ў палоне у Персіі, і так атрымліваецца, што старая царыца, ну яна не старая па ўзросце, то есть ранейшая царыца, не слухаецца загада Артаксеркса, ён запрашае там ее прыйсці на пір, яна кажа не прыйду, ён гневаецца і ён пачынае вырашаць, што з ёй рабіць. Урэшце рэшт, прабачце за спойлер, ён яе пакіне і на месца яе вось Эстэр стане жонкай. Але цікавы працэс, як гэты царь Артаксеркс, цар імперыі Медзянаў і Персу, вялікай імперыі, вырашае свае сямейныя пытанні. Помніце, яго не паслухала жонка. Яшчэ, дарэчы, агаварюсь, там ёсць розныя рэчы, чаму Эстэр не паслухалася ягоная жонка яго, і я не ацэньваю яе паводзіны. Я просто кажу, што з пазіцыі Артаксеркса і ягоных сяброў яна павяла сябе непрыгожа, вось таму, магчыма, яна суперправільна ўсё зрабіла, але галоўнае, як яны ўспрымалі. Карацей, жонка не паслухала мужа, і муж з гэтай нагоды збірае дзяржаўны савет самых вялікіх і ўплывовых мужикоў усёй краіны імперыі, каб вырашыць, што рабіць жонкай. І сказал валадар да мудрацоў: што рабіць паводле закона з валадаркай вашці за тое, што яна не зрабіла паводле слова валадара Артаксеркса, дадзенага праз рукі еўнухаў. Гэта фармулюе пытанне: памагіце па закону вырашыць маё сямейнае палажэнне. І ведаеце, што кажа нехта Мемухан? У вас тут ён таксама ёсць, да? І сказаў Мемухан перад абліччам валадара і князёў: не перад адным валадаром
завінілася валадарка вашці, а перад усімі князямі і перад усімі народамі, якія ва ўсіх акругах валадара Артаксеркса. Бо разыдзецца слова пра валадарку па ўсіх жанчынах, і яны будуць грэбаваць мужамі сваімі і казаць: валадар Артаксеркс сказаў, каб прывялі валадарку вашці перад аблічча сваё, а яна не прыйшла. І сёння княгіні персаў і медзянаў, якія пачулі пра словы валадаркі, тое ж самае скажуць усім князям-валадарам. Будзе шмат пагарды і абурэння і злосці. Збіраецца нейкая колькасць мужикоў, дзяржаўных людзей, там не ведаю, сатрапы. Напэўна, кожны з іх адказваў там за мільён, за пару мільёнаў чалавек. І калі яны пачынаюць абмяркоўваць пытанні адносінак жонак, все яны здзьмуваюцца. Яны забываюць пра дзяржаўныя інтарэсы, яны забываюць пра свае сатрапіі, яны забываюць пра ўсё. Гэта людзі, якія, верагодна, за Артаксеркса гатовы былі аддаць жыццё. І ўжо ж дакладна былі гатовы палажыць сотні, там, і, можа быць, тысячы іншых жыццёў. Але тут гэтыя ребята здзьмуваюцца, ведаеце, як шарик, які развязалі, да, ці праткнулі. Яны здзьмуваюцца і кажуць: о, што там імперыі? Што там сусветнае валадарства? Вось калі жонка ў маім доме перастане мяне паважаць, гэта будзе бяда. Гэта вам не нейкая там вайна, якія мы пачынаем на раз-два. Трэба зрабіць штосьці, каб пазбегнуць вось рызыкі таго, што мяне не паважае жонка. Падобна, што мужчыны так створаны Богам, відаць. Яны ўразлівыя да пашаны ці не пашаны, і асабліва ўразлівыя ад пашаны і не пашаны ад мужа. І таму гэта заклік біблійны, які я спрабую данесці. У Бога ёсць пэўнае чаканне, што жанчына будзе выказваць павагу да свайго мужа. Таму што падобна, што гэта націсне на такія кнопачкі ў ягоным сэрцы, што хутчэй за ўсё гэта адчыніць вялікае дабраславенне ў жыцці гэтай жанчыны праз яе мужа. І, дарэчы, тут таксама такой складаны момант. Можна, дарэчы, потым памяркоўваць, каму складаней. Чыё даручэнне больш цяжкае? Жанчыне ці мужчыне? Думаю, што тут няма адназначнага пытання. Абодва непростыя, але ў некаторым сэнсе жанчынам складаней. Таму што чулі калі-небудзь фразу «безумоўнае каханне» или «безусловная любовь»? Ну, даволі папулярная фраза, правда? А калі-небудзь чулі фразу «безумоўная павага», то есть «безусловное уважение»? Па праўдзе гучыць як аксёмаран, як нейкія сумяшчэнне словаў, якіх быць побач не можа. Ну, напрыклад, мой любімы аксёмаран, таму што яго сам прыдумаў, гэта кашэрнае сала. Сала не можа быць кашэрным, таму што сало ў прынцыпе свіное не падпадае пад правілы кашруту. І падобна, што безумоўная павага гэта вось тое ж самае кашэрнае сала. Павагу звычайна трэба заслужыць. І патрабаваць безумоўнай павагі значыць пярэчыць самой сутнасці павагі. І таму я ўпэўнены, жанчыны, што вам складана. Вам трэба прыглядзецца да свайго мужа з усімі яго вартасцямі і недахопамі і знайсці, за што там зачапіцца, каб выказаць да яго павагу і выказаць да яго пашану. Але таксама хочу папярэдзіць, што, ведаеце, я думаю, што все мы пры абмеркаванні гэтых тэкстаў чулі такую вельмі глубокодумную заўвагу. Вот любил бы он меня, как Христос церковь, я бы его и уважала. Чулі калі-нибудь такое? Насамрэч, праўда ў тым, што не любила, ну, не паважала бы. Па-першае, вельмі часта мы, ну, у нас бываюць ілюзіі, вось, і нам здаецца, што вот если бы мне это, то я бы вот то, а насамрэч так не працуе. А па-другое, у нас ёсць класны прыклад, ведаеце хто? Христос і царква. Христос любіў царкву, як Христос любіў царкву. Ну, значит, вельмі моцна. А ведаеце, чым адказала яму царква? Павінна была пашанай, типа, ведаеце, абсалютнай пашанай, но насамрэч адносіны іх даволі такі драматычныя. Я не могу сказаць, што мае адносіны з жонкай ідэальныя, но я прям не хацеў бы, каб моя жонка ставілася да мяне, як царква ставілася да Христа на многіх этапах гісторыі. Царква прям, ну, вельмі непрыгожа сябе паводзіла да Христа. Таму наше стаўленне да нашага сужонца гэта не столькі наша рэакцыя на нейкую аб'ектыўную рэальнасць. Гэта, хутчэй за ўсё, наш выбар. Тое, што мы робім, ці тое, чаго мы не робім са свайго боку. І, дарэчы, у гэтым ёсць пэўная справядлівасць. Уявіце, калі б жанчына сапраўды было б такое.
Вось калі муж любіць, жанчына пачынае паважаць. У такім выпадку жанчына была б у вельмі пасіўным і ўразлівым становішчы. Яна не можа сама пачаць, яна сама нічога не можа рабіць. Ёй застаецца толькі сядзець і чакаць, там, полюбіл, не полюбіл. Вось праявіў любоў, тады ўжо ты можаш пачынаць штосьці там у сябе культываваць, а не полюбіў, сядзіш і чакаеш, калі штосьці зменіцца. Але насамрэч, здаецца, што даецца роўная па важнасці і па складанасці задача і мужчыне, і жанчыне. Ты можаш пачынаць перамяняць свае адносіны ўжо зараз. І здаецца, што высокая верагоднасць, што калі жанчына пачне выказваць пашану да свайго мужа, а муж пачне праяўляць любоў да сваёй жонкі, то гэта стане такім першым триггерам, які запусціць працэс пераменаў у жыцці. Таму ў некаторым сэнсе, калі хочаш атрымаць, не патрабуй, а аддай. У нашай грэхоўнай прыродзе, ведаеце, як я прыдумаў гэту фразу? Я паглядзеў у сваё сэрца і зразумеў, што для мяне арганічна, калі табе штосьці трэба, ты патрабуеш. Так з дзяцтва, з дзяцінства забудаваны механізмы, дзіцёк крычыць, і так яно дае нам зразумець, што штосьці яму патрэбна. Потым гэтыя механізмы трошку трансфармуюцца, но ўсё адно табе трэба патрабаваць, а хрысціянства парадаксальнае. Калі ты хочаш штосьці атрымаць, паспрабуй даць, і высокая верагоднасць таго, што сітуацыя зменіцца, і ты атрымаеш тое, чаго табе хацелася, ты не ведаў, як гэта дамагчыся выпатрабаваць. Зараз мы пераходзім да даручэння мужам. І даручэння мужам любіць. Мы чытаем: падпарадкоўвайцеся адзін аднаму на знак пашаны да Бога. Я перачытваю гэты тэкст кожны раз, таму што гэта заданне, якое даецца і мужчынам, і жанчынам. Мужы, любіце жонак сваіх, як і Христос полюбіў царкву, і аддаў сябе за яе ў ахвяру, каб асвяціць яе, ачысціўшы амыццём водным праз слова, каб узяць царкву сабе ў невесты як слаўную, без плямы ці заганы, ці чаго падобнага, але каб яна была святая і безаганная. Так павінны мужы любіць сваіх жонак, як целы свае. Хто любіць жонку сваю, самога сябе любіць. Бо ніхто не меў нянавісці да цела свайго, але сілкуе і грэе яго, як і Господ царкву. Зрэшты, і вы, кожны па сабе, няхай любіць жонку сваю як сябе, а жонка няхай шануе мужа. Зноўку, каму заданне прасцейшае? Мужчынам, жанчынам? Пытанне гэта не мае адказу, але пагадзіцеся, прям мужчынскае, прям жэсць якое складанае. Па-першае, распісана неяк палепей, правда? Чамусьці. Вось. А па-другое, мужика раўняюцца Христом. І неважна, наколькі класна у цябе атрымліваецца, тебе заўжды можна папракнуць тым, што глядзі, вот ты был тут, перайшоў сюды ў плане любові да жонкі, а Христос то ён вот тут. А на поўначы выпадку з Христом нават не тут, а тут еще увогуле ў нейкім іншым вымярэнні. І колькі б ты не набліжаўся, гэта все адно дробязь у параўнанні з тым, цябе ж на Христа арыентуюць. Трэба любіць ажно як Христос, а гэта, здаецца, не дае ніякай рэальнай магчымасці. І што рабіць? Падобна, што мужчыны проста павінны ўзяць на сябе адказнасць і вучыцца любіць свою жонку так, як Христос любіць сваю царкву. Прычым, падобна, што тут вельмі шмат у гэтым тэксце для мужчын арыентаваным, вельмі шмат пра ілюзіі. Ці як? Христос, каб узяць сабе царкву у невесты, як слаўную, без плямы ці заганы, ці чаго падобнага. Царква такая? Не, Христос спрабуе зрабіць з яе вось гэтую слаўную, без плямы ці заганы, і мы, мужы, павінны тое ж самае рабіць са сваімі жонкамі. Гэта вельмі і вельмі складана, але, напэўна, варта сказаць, як практычна гэта можа вымярацца, і я тут у гэтым пытанні не эксперт, дарэчы, як у папярэдніх, але тут арыентуюся да меркавання аднаго доктара багаслоўскіх навук, Дмітрия Алексеевича Лазуты. І ён развіваў ідэю пра тое, што любоў павінна, у яе ёсць 4 праяўлення. Гэта клопат, калі ты ўмееш бачыць патрэбы чалавека, на якога ты скіроўваеш сваю любоў. Гэта павага. І тут, напэўна, момант, што мужикам атрымліваецца складаней, чым жанчынам, таму што, бачыце, вам трэба проста любіць, а мужикам трэба любіць, не, вам трэба проста паважаць, а мужикам трэба любіць і паважаць як частку любові. Вот, бок тут прям двойное заданне. Таксама трэба вучыцца прабачаць, гэта як важная частка любві, і таксама гэта праяўляць шчырую цікаўленасць жыццём іншага чалавека.
Такім чынам у любві ёсць 4 вымярэнні. Гэта клопат, гэта праяўленне павагі да іншага чалавека, гэта ўменне прабачаць яго памылкі, недарэчнасці, і гэта шчырая зацікаўленасць жыццём іншага чалавека. Вот такое пасланне мужам. І такое пасланне, дарэчы, да, тым, хто яшчэ не ў шлюбе. У вас прям вельмі класныя крытэрыі таго, каго сабе шукаць. Все проста. Калі вы дзяўчына, да, што трэба? Шукаць хлапца, які любіць як Христос. Но пакуль ён закаханы, ён неадэкватны. Ён можа імітаваць гэтую любоў як Христос, але насамрэч шукаць чалавека, які ўмее клапаціцца, які ўмее з павагай ставіцца да іншых людзей, які ўмее прабачаць, які ўмее цікавіцца жыццём блізкіх людзей. А калі вы хлапец не жанаты, чаго вам шукаць? Дзяўчыны, напэўна, якая ўмее праяўляць пашану, якая ўмее бачыць добрае нават, ну, такім, типа, на паўзу зранцы. Вось, таму што кожны з нас, ну, трошечку такой недасканалы. Што ж нам рабіць як сем'ям? Мы читаем у Ефесцам у 25 верше: «Мужи, любите жонок своих, як и Христос полюбил церкву и отдал себе за ее ахвяру, каб освятить ее, очистивши митьем водным про слово, каб взять церкву себе у невесты, як славную, без плям и заганці, чого подобного, але каб яна была свята і без заган». До речі, зараз зрозумів, чому, ведаєте, у православних храмах вельми часто літургії такі напіви такі, напевно, шмат разів паўтараюць, і калі шмат разів паўтараеш, уже ніяких сілаў для інтонації немає, і ти такой і яны хакнули систему і уже одразу наваливаюць вельми ритмічно. Падобна, што адказнасць нас як сем'яў гэта даць надзею наступному пакаленню. Ёсць адзін неверагодна класны рэжысёр расійскі Андрей Звягінцев. Сучасны рэжысёр, вельмі моцныя фільмы, якія, ну, прям да падзялення душы і духа. І вось у адным інтэрв'ю ён падзяліўся думкай, якая мяне кранула. Ён кажа приблизно наступное: если вы покажете изображение какому-то человеку, то один человек посмотрит на него и скажет: это харя. Вы покажете это же изображение другому человеку, он посмотрит и скажет: ну, это же лицо. Вы покажете это изображение третьему человеку, он посмотрит и скажет: ну, это лик. Подобно, что вельми часто мы, як люди, а погодитеся, да, харя, лицо и лик вельми розныя катэгорыі. Хоць і могуць апісваць і тое ж самае, і падобна мы, як новае пакаленне, мы павінны паказаць новаму пакаленню новае ўспрыманне шлюбу. Не так даўно пабачыў цікавае апытанне брытанскага выдання «Таймс» з двумя арганізацыямі праводзіла апытанне пакалення зумераў. Ребят у возрасте от 18 до 27 годов. Тут есть такие? От 18 до 27. Ну, хотите признавайтесь, хотите не признавайтесь, не принципово. Мы про вас уже кое-что ведаем. Ну, зараз даведаемся. Оказывается, что у гэтага пакалення даволі істотна адрозніваецца ўспрыманне сям'і і сексуальных адносінаў у параўнанні з маім пакаленнем. Маё пакаленне 20 гадоў таму праводзілася падобнае пытанне і задавалі пытанне, колькі, такое пытанне: як вы думаеце, ці маюць ваши аднагодкі выпадковыя палавыя сувязі, такой типа секс на одну ночь. І ў маім пакаленні ў 2004 годзе, ведаеце, колькі адказала, што так маюць? 78% рэспандэнтаў. А колькі зумераў адказалі на пытанне, што іхнія аднагодкі маюць выпадковыя палавыя сувязі? Ведаеце, колькі? 23%. 78 до 23%. Таксама колькасць маладых людзей за 20 год, якія лічаць шлюб чымсьці неактуальным, змянілася з 39% у маім пакаленні до 21% у пакаленні зумераў. У той жа час 65% прадстаўнікоў пакалення зумераў лічаць шлюб важным сацыяльным інстытутам, і 93% выказваюць сваю зацікаўленасць у шлюбе. Я быў здзіўлены, і скажу шчыра, я спрабаваў нейкі час гэта асэнсаваць, і я разумею, што я не разумею пакаленне зумераў. Ты глянеш на іх,
ну такие реально стрёмные. Потом что-то приглядишься, поконтактуешь, глядишь, вроде классные, вроде, да, такие, ну, милые. А видишь, поглядишь, стрёмные. Потом десь ти знову пересечешся, да не, вроде классные. І ось так, ну, карацей, такое пакаленне, якое то стрёмнае, то класнае, але відавочна, што яны іншыя. І, дарэчы, гэта, там яшчэ ёсць цікавыя з'явы зараз, Silent Revival, брытанскае даследаванне, якое паказвае, што пакаленне зумераў значна больш адкрыты да наведвання царквы. Там просто каласальны працэнт у параўнанні з маім пакаленнем. Вось, падобна, што на тым месцы, дзе маё пакаленне бачыла Харю, пакаленне зумераў не ведаю, якім чынам. Што там ім той тык-ток паказаў, але падобна, што там, дзе мы бачылі Харю, яны пабачылі лицо. І наша адказнасць як сем'яў, хрысціянскіх сем'яў, паказаць ім на гэтым месцы лік. Паказаць, што сям'я гэта не проста класны сацыяльны інстытут, гэта не проста добрае месца для самарэалізацыі, для працы над сабой, для самаактуалізацыі, але што таксама гэта неверагоднае месца, якое з'яўляецца проста касмічнай метафарай адносінаў Хрыста і царквы. Неверагоднай метафарай духоўнага жыцця і сутнасці хрысціянства. Такім чынам, заклік мой да жонак, не мой, да жонак дакладна не мой, апостола Паўла. Шануйце сваіх мужоў. Заклік апостола Паўла, і я да яго далучаюсь да мужоў, давайце вучыцца любіць сваіх жонак. І мой заклік да нас усіх, давайце даваць надзею гэтаму новому пакаленню. Здаецца, яно нейкім незразумелым чынам ужо лепш за нас. Але давайце мы ім пакажам духоўнае вымярэнне, духоўную перспектыву, таму што падобна яны гатовы разумець гэту метафару рэальнасці адносінаў Хрыста і царквы. І зараз будзе адзін вобраз. Ведаеце, я ўжо заўважыў нейкі час, што вельмі часта нам цяжка інтэлектуальна прыняць ідэі, не тыя, у якіх мы бачым нейкія заганы інтэлектуальныя, а тыя, у выніку якіх мы адчуваем, што калі я прызнаю праўдзівасць гэтай ідэі, мне прыйдзецца дафіга чаго рабіць. І тады ты такой, типа, трэба за штосьці зачапіцца інтэлектуальна, каб гэтую ідэю неяк абвергнуць, каб, барані Божа, не пачаць штосьці рабіць. І я баюсь, што вось сённяшняе маё пасланне, яно вось з такіх. Гэта вельмі сур'ёзны выклік. І тут шмат трэба прыкласці сілаў. Гэта адназначна не ўспрымаецца як некая лёгкая прагулка, гэта сур'ёзны выклік для нашых адносінаў. І хачу падзяліцца вот такім вот відосікам. Паспрабуйце асэнсаваць, вось, што тут адбываецца, і потым разам паразважаем. T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Engines full power. And liftoff of Starlink 2-6. Go Falcon, go Starlink. Vehicle is pitching downrange. M1D chamber pressure is nominal. Now at T plus 30 flight, you can see Falcon 9 is fully lifted off from 4 East AM Pacific time. Power and telemetry nominal. Што тут адбывалася? А як ты зразумеў, што амерыканцы? Па-лацінскі. Гэта, да, сапраўды, гэта амерыканцы. Гэта ракета Falcon 9. І вось гэта відос, напэўна, дзесьці, ну, пачатку гэтага года. Там яны ёсць і свежэйшыя, яны часта лётаюць, ну, просто карцінка добрая. Гэта ракета, якая дрываецца з зямлі, леціць у космас. Па праўдзе, нічога такога. Бачылі, вось там, не памятаю, свеціцца, у вас тут не свеціцца, хуткасць, якую яна развіла. 1114 километров. Гэта, ну, некая там неверагодная хуткасць. Да, но вось конкретно меня вось цікавіць гэта, ведаеш, 50 секунд. Типа 1000 километров гэта как вам у гадзіну?
да по-моему, ну, да хуткасці гука не далецела, трошку не далецела, і гэта трошку больш, чым самалёт разганяецца, калі мы на ім лётаем. Вышыня вось зараз 6,6 кіламетраў. Гэта як вам? Хто-небудзь падымаўся на вышыню больш 6,6 кіламетраў? Кожны чалавек, які лётаў на самалёце, падымаўся ў сярэднім на вышыню больш 6. Нічога такога. Ведаеце, што прикольна? Ведаеце, наколькі за гэты час палягчэла ракета? Вось пакуль мы глядзелі за гэтыя 50 секунд. На 150 тонн. За гэтыя 50 секунд яна спаліла 150 тонн ракетнага паліва. Як вам? Амінь, брат. Воістину жорстка. Фішка ў тым, што на фазе старту, які мы з вами назіралі, расход паліва у ракеты Falcon 9, так не скусіць вам, 3 тонны ў секунду. То бок за 50 секунд, колькі? 150. А ведаеце, нават не 3, тут на 3 секунды памыліюся, і я памыліюся на 10 літраў. То бок атрымаецца не 50, а 53 секунды, і не 150, а 160 літраў. Не слаба, правда? Но ёсць добрая навіна. Гэтая фаза цягнецца першыя 2-4 хвіліны. І за гэты час ракета спальвае ад 70 до 90% запасу паліва. Пасля гэтага ідзе фаза набору вышыні. Расход падае. Гэта фаза цягнецца 3-6 хвілін, і расход ад 300 літраў, 500 літраў ракетнага паліва ў хвіліну. Як вам такі расход? У мяне 70 літраў бак. Вось, гэта нават пры мінімальным расходзе мне прыйшлося б запраўляцца 5 раз у хвіліну. Ну, нармальны расход. Але пасля гэтага пачынаецца арбітальная фаза. Ведаеце, што адбываецца на ёй? Сітуацыя змяняецца прынцыпова. Дарэчы, Falcon на старце, ведаеце, колькі важыць? 560 тонн. Вось гэта ракета важыць. Ведаеце, колькі яна важыць, калі прагарэла ўсё паліва? 30 тонн. То бок ракета і карысная нагрузка гэта 30 тонн, а штосьці каля 560-530 тонн гэта паліва, якое выгарае. Зато калі пачынаецца арбітальная стадыя палёту, то вось, напрыклад, міравая як МКС, яна важыць 440 тонн, то бок гэта практычна як ракета Falcon 9 цалкам запраўленая. Яна займае па плошчы сваёй нешта каля футбольнага поля, і ведаеце, колькі яна траціць за год? 7 тонн паліва. В прынцыпе, яна магла б і так лётаць, но гэтыя 7 тонн ідуць на тое, каб што-то там падруліць трошку. Вось. Такім чынам, спачатку ракета траціць дзеля 30 тонн карыснай нагрузкі 3 тонны паліва ў хвіліну, у секунду, а потым на 7 тоннах 440 тонн могуць спакойненька па карэктнай арбіце лётаць вакол зямлі. І мне здаецца, што гэта вельмі класная метафара таго, што нам трэба рабіць у нашых адносінах. На пачатку гэта можа падавацца як штосьці настолькі безнадзейнае, ну навошта паліць 3 тонны ў секунду? А прыкіньце, яшчэ можа і не паляцець. Вось паляцела, спаліла і бабахнула. Такое таксама бывае. Навошта ў гэту справу увязвацца? Але падобна, што калі мы знойдзем у сабе сілы, і не ў сабе сілы, а калі мы падключым Дух Божий, які напоўніць нас сілай, дзеля таго, каб мы маглі адрывацца, перадолець вось гэтую інерцыю, гравітацыю, супраціўленне паветра, у якіх мы жывем, то потым будзе класны час, калі мы у Божай гармоніі, прыкладаючы мінімальныя рэсурсы, можам сапраўды атрымаць асалоду ад таго жыцця, якім Бог яго задумаў для нас, і быць класным прыкладам, класным светам для тых людзей, якія побач з намі. Ведаеце, калі мы з дачкой маёй глядзім у небёсы, бывае вельмі цяжка адрозніць зорачкі ад спадарожнікаў. Калі спадарожнік знаходзіцца на сваёй вышыні там, а Falcon можа несці там дзесяткі, калі не сотні гэтых спадарожнікаў, яны падобныя на зорачкі. І напэўна, штосьці падобнае можа стаць з хрысціянскімі шлюбамі. Калі мы будзем свяціць нібыта зорачкі і атрымаць задавальненне ад таго, што наш шлюб сапраўды несе гэту паўнату і гармонію Божую, і таксама будзем паказваць шлях да Хрыста для іншых людзей. І мои парады для вас практычныя. Калі ласка, паспрабуйце купіць сабе кнігу «Любовь і уважение» Эмерсона Эгеріха. Яна даступная, напэўна, 20-30 рублёў каштуе, патрэбен будзе нейкі час, каб яе прачытаць, потым практыкаваць, але
здаецца, яно таго варта. Вось, таму што мы прафуківаем значна больш грошаў, сілаў і часу на тое, каб паспрабаваць неяк справіцца з нашымі дысфункцыянальнымі адносінамі. Потым папрасіце Божай дапамогі, сілы і мудрасці ў выкананні нашага даручэння ў нашых сем'ях. І пачніце рабіць практычныя крокі для праяўлення любові, калі вы мужы, і для праяўлення пашаны да вашага сужонца, але зрабіце гэта да канца гэтага тыдня. Ведаеце, тыдзень пачынаецца, і вось давайце не калі-небудзь потым, а вось бліжэйшыя дні. А таксама паспрабуйце паразвіваць над складанасцю і прыгажосцю адносінаў паміж царквом і Христой. Ну, видите, уже все, трэба сканчваць, і так ясна, да? Паміж Христом і царквой. Вось. І не опускайце рукі. Вось, тому што, ну, тогда все. Ведаеце, фалкон без паліва, вось, калі там ніхто яго не будзе штурхаць, так і застанецца дзіўная канструкцыя, якая стаіць дзесьці там на мысе Канаверал, ці дзесьці яшчэ. І давайте зараз станем, звернемся до Господа і попросім яго дапамогі. Божа, слава Табе за гэты час, дзякуй за тое пасланне, якое Ты да нас рыхтуеш, і прашу, Господ, каб мы сыходзілі з гэтага месца не толькі стомленымі, не толькі нейкімі задуранымі, Господ, але каб у нас была надзея Тебе, Господ, каб мы атрымлялі Тебе тую яснасць, і каб мы сапраўды прыходзілі да таго шлюба, якім Ты яго задумаў. У яго прыгажосці, гарманічнасці, велічы, сіле, і каб гэта таксама была класны вобраз, каб, Господ, гэта звяртала увагу людзей побач з намі нашы шлюбы, каб людзі, каб мы не баяліся паказаць нашы рэальныя адносіны, каб людзі пачыналі задаваць пытанні, Господи, каб мы маглі падзяліцца тым, як Твой дух працаваў у нас, каб Твая ісціна адкрывала нам вочы, як Ты дапамагаў нам рухацца наперад, Господ, і якая гэта класная метафора і вобраз таго, што Ты падрыхтаваў для нас у адносінах з царквой. Ой, слава Табе, Боже, за гэта, і няхай Твоё добраставенне будзе над царквой, новы запавет, над кожным чалавекам, які ёсць тут. Ось, слава Табе, Божа, будь з намі, няхай Твоё імя будзе праслаўлена праз нас і нашы адносіны. Амін. Все, что Ты создал рукой Творца, на всех существ, кого свой свет даруя, питаешь Ты любовью Отца. Тогда поет мой дух, Господь, к Тебе, как Ты светит
Садитесь, пожалуйста. Спасибо, Данил, за проповедь, за напоминание. На этом мы, в принципе, и заканчиваем наше собрание. Хочу напомнить, что в конце зала есть ящичек для пожертвований, добровольных пожертвований, за которые существует наша церковь, живет. Вот, если... И мы, как члены церкви, мы приняли решение дерзкое решение, не дерзкое, добровольное решение жертвовать десятину. Вот, поэтому, если у кого есть желание, можете тоже поучаствовать. О всех мероприятиях, которые проходят на неделе, можно узнать на слайдах после окончания собрания, будет повторяться. Ну, тут, в принципе, все свои, я думаю, все в курсе. Вот, и приглашаю всех в кафе после того, как мы прочитаем нашу молитву, наш текст. А можно мне, пожалуйста, и всем. Нет, другую. Назад, на слайд. Нет, мы белорусскую мову вивчаем. А Христос памёр за ўсіх, каб тыя, якія жывуць, больш не дзеля сябе жылі, але дзеля таго, які памёр за іх і воскрос. Амен. Хорошей недели.